Шведы. У гатэлі пасялілася колькі старых шведаў. Адзін з іх, салодка пасміхаючыся, завітаў да цырульніка Віталя, які якраз быў вольным на змене. Швед сеў у крэсла пасля таго, як асістэнты памылі яму галаву. Шведу каля 70-80, ён зморшчаны, як разынка, скрозь пакрыты плямкамі і пародаўкамі, валасоў на галаве амаль няма, навошта прыйшоў. Майстар-цырульнік Віталь стаяў і разважаў, што менавіта стрыгчы гэтаму старому мужчыну, хіба толькі валасы ў вушах? Швед першым пачаў размову, прапанаваўшы пасля працы сустрэцца з ім і ягоным сябрам, пагуляць па-менску, завітаць у бары, клубы. Цырульнік адразу сцяміў такі расклад і наадрэз адмовіўся ад усяго. «Ды ладна табе, ты вельмі прыгожы, малады чалавек. Я стары, я нават не жадаю з табою спаць. Калі ты хочаш, можаш ты мяне таго, а? Альбо, калі што, я табе адсмакчу у сваім нумары. Разумееш, гэта грэбаная старасць, але я вельмі хачу хаця б проста пасмактаць. Вядома, было б нашмат круцей, калі б ты мяне. Гэтым займаліся нават старажытныя грэкі. Такім чынам яны перадавалі сваім вучням філазофскі розум, ну і прастату масажавалі». Стары быццам размаўляў сам з сабою, варочаючы галавою ў розныя бакі. «Колькі ты хочаш? 200 еўра, 300, 400, 500? Швед нервова шчабятаў і намагаўся сваімі скручанымі рукамі схапіць рукі стыліста, каб знайсці з ім больш шчыльны кантакт. Ён позіраў праз люстэрка мутнымі аліўкавымі вачамі, крэкаў, усміхаўся, варушыўся пад пенуарам. Віталь збялеў, потым пачырванеў, рукі ў яго пачалі трэсціся, і ён паклікаў асістэнта, каб той скончыў замест яго працу. Віталь быў абураны, ён ненавідзеў такіх людзей, ён ненавідзеў сваю працу, яго злавалі кліенты. Старыя шведы ўвесь вечар дзяжурылі каля дзвярэй салона. Чакалі, калі гэты малады прыгожы цырульнік з матаваю скурай і чырвонымі вуснамі, аточанымі мяккім шчаціннем, пойдзе хаця б паліць ва ўнутраны дворык гатэлю, але той не выходзіў. Праз колькі гадзін ахоўнік Віктар, які ў гатэлі паначох падпрацоўваў жыгалам, падышоў да старых шведаў і папрасіў іх у нумары, бо тыя пачалі ўжо замінаць працаваць салёну суседняму фітнес-цэнтру сваімі вільготнымі позіркамі і ўяўнымі слінацёкамі. Наступнай зімовай раніцай Віталь, галодны, змерзлы, у здымнай кватэры кепска працавалі нават батарэі, прачнуўся, расплюшчыў вочы, паглядзеў уверх, пад столлю вісела самотная празрыстая круглая лямпачка. Раніца толькі займалася. Святло праз карычневай фіранкі праходзіла халодна і тужліва, быццам быў вечар, а не раніца. Цырульнік сеў на ложку, закрануў нагою пустую бутэльку з партвейну, тая гучна пракацілася па драўлянай падлозе і трапіла на падраны кілім. Ізноў трэба выпраўляцца на працу, на ненавісную працу. Ізноў да вечара быць у атачэнні людзей, размаўляць з супрацоўнікамі і зладзеяватымі адміністратарамі, якія толькі сачылі з-пад ілба за ім, нагаворваючы на яго кліентам на карысць сваёй сяброўкі, якая стрыгла кепска, але фанатычна ставілася да грошай і да месца ў салёне. Ізноў грэбаны калектыў, які яго не прымае, ізноў адны і тыя ж размовы, мацюкі, піццё кавы, спробы адасобіцца ў кладоўцы з кнігаю. Грошай як не было, так і дагэтуль няма. Праца ў сферы абслугоўвання часта падобная да працы на заводзе. Заробак малы, але каб пражыць акурат да наступнага. Менавіта праз гэта чалавек застаецца там гадамі, бо калі ён атрымае больш грошай, пачне марыць і планаваць сваё лепшае жыццё, лепшую працу, пажадае адкрыць сваю фірму, свой салон, паспрабуе пераехаць, эміграваць. Але гэта не цікава тым, хто займае высокія пасады. Ты мусіш зарабляць столькі, каб хапала на ежу і баста. Цырульніку яшчэ учора прапаноўвалі 500 еўра. А што? Заплюшчыў бы вочы і уявіў бы якуюсь са сваіх любімых італійскіх порнаакторак залатых 90-х. Тую ж Селену де Росу альбо Моніку Рокафорте, які працавалі на легендарнага рэжысёра Марыо Сальери. Няхай бы стары швед захлынуўся ягонай спермай. Грошы, грошы, паўсюль грэбаныя грошы.
паперкі, якія дыктуюць свае правілы, робяць з людзей блядзей. Віталь падняўся з ложка і выправіўся ў прыбіральню. Майткі на ягоным целе ледь трымаліся, парваныя ззаду і перакручаныя праз неспакойны сон. 500 еўра, і будзе магчымасць месяц не працаваць, не гнуць спіну і ногі дзеля мізерных адсоткаў ад праробленай працы, дзеля няшчасных чаявых, які хопіць роўна на хлеб, кільку ў тамаце, 2 бутэлькі партвейну, пачак цыгарэт, бутэльку мінералкі і адкласці колькі тысяч у тэчку, каб на пачатку новага месяцу заплаціць за кватэру. І ўсё. І гэта вынік ягонага сталення. І гэта тое, да чаго ён імкнуўся, пра што марыў у дзяцінстве. Ах так, не трэба забывацца на той факт, што ён часам падзарабляе працу дома са сваімі пастаяннымі кліентамі. Цырульнік вырашыў, што калі сёння шведы ізноў прыйдуць, ён, напэўна, трахне іх і за меншыя грошы, яшчэ да таго, як яны паспеюць зжэрці свае кантынентальныя сняданкі.